Як беларусы, мы толькі адбіццё агульнарускай індывідуальнасці, нейкі прамежутак і недаумак, але як крывічы мы асобны індывідуум, асобнае славянскае племя са сваёй багатай мінушчынай, сваёй асобнай мовай, тэрыторыяй і духовай творчасцю. Так пісаў ажна ў 1925 годзе цэлы Вацлаў Ластоўскі. І ладна сённяшнія срачы ў соцсетках тыпу правільна беларусы, Беларусь ці ўсё ж ліцвіны, Літва пра гістарычны назоў краіны, але тут цэлы Вацлаў Ластоўскі, глыба, са сваім трэцім варыянтам, крывічамі. То бок, калі б 100 ці трошкі больш год таму ўсё закруцілася па-іншаму, была б не Беларусь, а, напрыклад, Крывія або Крыўя. Насельнікі краю крывічы, а прыметнікі адпаведныя крыўскі ці крывіцкі. Крывіцкі пашпарт, Нацбанк Крыві і далей па спісе. Нагадваю, мы канал «Загляне сонцам». Давайте разбярэмся, што тут да чаго. Крывічы, дрыгавічы, радзімічы. Школьная скарагаворка, якую ўжо ніхто не сатрэ з маёй памяці. Чамусь менавіта ў такім парадку, але сёння гэта не вельмі істотна. Хто гэта такі і як іх паміж адрозніць, можам, безумоўна, распавесці вам у асобным выпуску. Пішыце, калі ласка, калі вам гэта цікава, у каментах. Крывічы, вось пра іх сёння. Крывічы — гэта група плямёнаў, якая жыла на вельмі шырокім прасторы. Ад Вільні амаль да Масквы, ад Пскова да якога там Барысава. Гаворка пра 8-12 стагоддзя. Але гэта, канешне, супер умоўна, бо ніхто тых самых крывічоў не прыдумаў за адзін дзень і за адзін дзень не адмяніў. Паколькі распаўсюд быў шырокі, то асобна вылучаюць пскоўскіх крывічоў, смаленскіх, ну і, канешне, полацкіх. Даследчыкі дагэтуль спрачаюцца, кім яны былі: славяне, балты ці славяне і балты з сур'ёзным дамешкам фіна-уграў. Тут няма дакладнасці, але хутчэй і няма стэрыльнасці, бо сінтэз. Ну і тады гэта добра тлумачыць наяўнасць вялізнай колькасці балтызмаў у нашай мове ды фіна-угорскіх генаў у нашай крыві. Сінтэз яшчэ з тых сівых часоў. Мы не ведаем, як дакладна размаўлялі крывічы і ці мы іх сёння бы зразумелі, але ведаем, дзякуючы археолагам, хоць нешта пра іх побытавае жыццё. То былі высокія людзі з выцягнутым чэрапам, часам з масіўным падбароддзем, хаця якая розніца, калі у мужчын яно было пад барадой. Жанчыны насілі скроневыя такія кольцы, як упрыгожванне, тоненькія срэбраныя провалачкі, скручаныя кольцамі і завязаныя на вузелок. Дарэчы, бясплатная ідэя для тых, хто хоча паспрабаваць у нацыянальную ювелірку. Крывічы хавалі сваіх блізкіх у курганах, а перад гэтым спальвалі. Прычым цікава, што традыцыя хаваць у курганах дайшла ажна да 16 стагоддзя. Ужо калі даўным-даўно намінальна ўсе былі хрысціянамі, а царква з паганствам ваявала, роўна як народныя вераванні, пакланенне камяням і гэтак далей. Карацей, крывічы былі ў партыі. У беларусаў гэта магчыма ад іх. Крывічы розных масцей здаўна гандлявалі з вікінгамі-варагамі. Полацак і полацкая дзяржава, у нас, дарэчы, ёсць пра гэта асобны выпуск, дык вось полацкая дзяржава недарма склалася на землях крывічоў. Зноў жа, сінтэз. Дарэчы, для латышоў, якія з полацкім княствам кантактавалі найшчыльней, усё, што ўсходняе і славянскае, дагэтуль Кріевія, як сінонім да Русь. Яны і Расію дагэтуль так называюць. А назва Беларусь па-латышску Балта Кревія, то бок Бела Кревія. Лічыцца, што першасная балцкая форма назову нашай зямлі была нешта тыпу Кріева. Яно магло, напрыклад, захавацца у горадзе і замку Крэва, які быў адным з ключавых пунктаў ВКЛ часоў Альгерда і Кейстута. Давайте пра назву. Ёсць рамантычная версія. Крывічы ад крыві, бо родныя па крыві. Крэўныя, адна дружная ці не вельмі вялікая сям'я. Як казал Сціч у адмысловым мульціку, гэта мая сям'я. Я знайшоў яе сам. Яна маленькая, непоўная, але ўсё ж добрая. Ёсць версія, ну, такое сабе. Тыпу, зямля была з пагоркамі, усё крывое. Ёсць версія містычная. Тыпу, была святарская каста, яшчэ дахрысціянская, у балту. І галоўным там значыўся крывая. Пра гэта пішуць крыжакі. Ну, і гэта можа быць звязана акурат з крывічамі, пастаўшчыкамі духоўнасці і пазітыўнай энергіі ў рэгіёне. Ну, а сам Крывія, то бок галоўны наш Гендальф, быў у Ромове. Гэта сённяшняя Калінінградская вобласць. Ну, а пасля у Вільні. Там яшчэ працавалі язычніцкія цэнтры. Ну і такім макарам крывічы народ святароў, а іх зямля Крывія святая земля. Карацей,
Мы сёння размаўляем пра вельмі самабытную групу плямёнаў, якая засела на лагістычных вузлах і суперактыўна развівалася. Група на мяжы сусветаў балцкага, славянскага, фіна-вугорскага. Ну і на яе аснове акурат узнікла калыска нашай дзяржаўнасці полацкае княства. Вось такая вось гісторыя. Полацкі летапіс, на превялікі жаль, не захаваўся, а там магло б быць супер багата ўсяго цікавага на гэтую вельмі фактурную тэму. Ёсць версія, што, дарэчы, гэты летапіс згарэў падчас пажару Масквы ў 1812 годзе. І тут узнікае вельмі цікавае пытанне. А як ён туды, скажыце, калі ласка, у Маскву тую трапіў? Ну, падумайце над адказам самі, калі ласка. Чаму сам назоў, які захаваўся і ў памяці, і ў назвах населеных пунктах, і ў летапісах, пачаў адыходзіць? Лічыцца, што спрацаваў механізм вельмі падобны да русіфікацыі ці саветызацыі. Калі ты гарадскі праваслаўны, у якім 12 стагоддзі, то ты тыпу рускі ці там палачанін. Гэта пантова і прикольна, а Крывіч гэта тыпу ўжо сяло, калгас, архаіка, не пантова. Бо рэлігія на той момант пра цывілізацыю і ідэалогію, а не пра веру і мараль. Таму, уласна, крывіцкасць, аўтэнтыка не тое, каб выцерлася, але захавалася толькі ў правінцыі. Чым глыбей, тым больш і лепей. А вось гарадское, яно ўжо ўпісалася спачатку ў даўнярускую канву, а пасля ў ВКЛ і тамашнія працэсы. Імя Крывія Крывічы, здаецца, надоўга адсунутае на другі план, бо паміж сабой файціліся ў плане неймінгу. Русь, русіны, Літва, ліцвіны, урэшце Белая Русь і беларусіны. Вось гэты пякельны клубок непаразуменняў. Але пачынаючы ад Яна Чачота, які лічыў нашу мову менавіта крывіцкай, назоў усё ж праскоквае і ў Дуніна Марцінкевіча, і ў Каруся Каганца, і ў Канстанцыі Буйло, і ў Змітрыка Бідулі, ну і, канешне, у Янкі Купалы. Дык глянь з хорамаў вольных высокіх да крывіцкіх туманных нізін, казкай векаў блізкіх і далёкіх, клічам сонца цябе, як адзін. Гэта Янка Купала і яго верш 1910 года, называецца песня «Сонцу». То бок, азначэнне крывіцкі і беларускі нейкі час жылі спакойна, жылі паралельна, амаль як сіноніме. Хіба крывіцкі часцей ужывалася, калі гаворка за гісторыю, як прота-беларускі. Калі казалі пра нейкую Атлантыду, якая тут была, і трэба толькі вось яе адшукаць. Ну, не шмат засталося, толькі адшукаць Атлантыду. У тым самым 1910 годзе у Вільні выйшла кароткая гісторыя Беларусі Вацлава Ластоўскага. З Купалам яны, канешне ж, таварышавалі. Тады наогул творцы беларушчыны былі такой шчыльнай тусы, якая змяшчалася ў пары кабінетаў тагачаснага офіса нашай Нівы ў Вільні. Усе ўсіх ведалі і працавалі за суседнімі сталамі. Але давайте пра гісторыю. Ластоўскі нібы не зрабіў мега-адкрыццяў. Ён не быў навукоўцам профі, хутчэй геніяльным самавучкам. Але чалавек сабраў усё важнае пра нашу гісторыю пад адной вокладкай і расклаў вельмі акуратна, гэта, дарэчы, зрабіў па палічках. І першым, што вельмі важна, напісаў ды выдаў. Усе далейшыя гісторыі Беларусі, па вялікаму рахунку, тыя гісторыі Беларусі, якія з'яўляліся ажно да сёння і былі напісаны з нармальных, так бы мовіць, нацыянальных пазіцыяў, гэта так ці інакш аватар кніжачкі Ластоўскага і яе ў тым ці іншым выглядзе перапіска. Ну і Ластоўскі ўпершыню заявіў, тыпу, полацкая дзяржава наш падмурак. Ну, а там хто? Там нашы сябры крывічы. Давайте з іх пачынаць свой уласны радавод. Чаму б і не? Я думаю, што пан Ластоўскі меў рацыю. Ну і што важна, ён быў катэгарычна супраць гэтага корпання у гной, лапцях, слязах і гаўне, што, на жаль, было папулярна ў раннім беларускім дыскурсе. Тыпу, беларусы гэта не байструкі, якіх знайшлі пад плотам, а нашчадкі супергерояў. Рагвалода, Рагнеды, Усяслава Чарадзея і далей па спісе. Мы крутыя, але ці мы беларусы? Ластоўскі, трэба быць шчырым, быў такой сабе палітыкам, але геніяльным генератарам ідэяў. То бок, ён рэальна па хадзе, калі вакол войны і усялякі піздарэз, ствараў дызайн нацыі, падбіраў сэнсы, словы і сімвалы. Выцягнуў з нябыту тую самую пагоню і паказаў яе беларусам, а Богдановича натхніў напісаць аднайменны верш. Купалу найхутчэй расказваў пра курганы, гісторыю крывічоў, а той ужо апрануў усю гэтую інфармацыю ў вельмі прыгожую рыфму. Урэшце, стваральнік БЧБ Душ Душэўскі ягоны Ластоўскага Кент, таму і тут, відаць, без Вацлава не абышлося. Дык вось, паглядзеўшы і пакаштаваўшы палітычных справаў, не вельмі ўдала, зусім не ўдала, Ластоўскі заўважыў, ёсць праблемка. Назоў Беларусь не лепшы.
Блытаны і незразумелы нават для, ну, сапраўды, сорі за тавталогію, разумных людзей на міжнародным узроўні. Ну вось, для немцаў гэта Вайс-Русланд, белая Расія. Прычым лёгка паблытаць з Вест-Русланд, заходняя Расія. І ў іх на картах і так пісалі. Пра што гэта? Ну, ніхто не разумее, фіг поймі, але ўсе разумеюць, што нешта там пра Расію ў першую чаргу, не пра Беларусь. Нейкі рэгіён, правінцыя, чаго вы хочаце? То бок, беларусы нібыта прыдатак да Расіі, як ні круці. Забіраць у літоўцаў назоў Літва, ну, как бы праспалі ўжо, тыпу ўжо позна. Не можа быць дзве Літвы побач на мапе. А ў дадатак Ластоўскі з літоўцамі ў вельмі хорошых сувязях. Ягоная жонка Марыя была літоўскай пісьменніцай, вельмі паважанай. А як кажуць цяпер, happy wife, happy life. То бок супраць жонкі не папрэш. На пачатку 1920-х у Літве нават было міністэрства беларускіх справаў, дзе працавалі той самы Ластоўскі і Душэўскі. Пакуль тое, безумоўна, не ліквідавалі. Ну і вось Ластоўскі сабе думаў і прыдумаў. Беларусь, яшчэ раз, такое сабе, Літва, яшчэ раз, занятая. Ну да Крывія, хорошы неймінг, такі вось стартап. І далей ён увесь час гэтую тэму і прасоўваў наперад. Яшчэ ў 1918 годзе выдаваў газету «Крывічанін» у Вільні, а з 1923 у Коўне, сталіцы Літвы тагачаснай, часопіс «Крывіч», разам з тым самым кентом Клаўдзіем Душ-Душэўскім, архітэктарам і стваральнікам БЧБ «Сцяга». Пра яго мы, дарэчы, рабілі адмысловы выпуск, паглядзіце, калі ласка. Часопіс «Крывіч» па дызайну, дарэчы, афігенная штука, лепшая з таго, што ў той час выходзіла па-беларуску. Ён пазнавальны па адаптаваным скарынаўскім шрыфце, з якога аўтары зрабілі сваю фішачку. Сёння яго можна пампаваць і пісаць, што хочаце. Дарэчы, я гуляю за каманду Цім Івулін, і ў нас на форме менавіта гэты шрыфт таксама выкарыстаны. Ну, то бок прасоўваем і працягваем традыцыю. Крывіч той стаў галоўным рупарам, ці, можна сказаць, тэлеграм-каналам ідэю Ластоўскага пра гісторыю, ідэнтычнасць, глыбокую традыцыю, ну і сам назоў нацыі і дзяржавы. Калі коротка, па Ластоўскаму Крывіч гэта беларус без номенклатурнай залежнасці ад общерускасці, то бок без гэтай гробанай прывязкі, без ланцуга ў самім імені. Здаровая логіка гісторыі, інтарэсы і традыцыі нашага адраджэння кажуць: Крывія, Русь, у дужках Беларусь, Літва, імёны, пад якімі мы ведамы ў гісторыі. Але з гэтых імёнаў толькі першыя Крывічы, наше уласнае імя. Так Ластоўскі пісаў у тым жа самым 1925 годзе. Далей ва ўсіх сваіх працах, мегаважных, дарэчы, новых, часта першых, хай і не беспамылковых, Ластоўскі заўжды дублюе беларускі і крыўскі, каб народ прывыкаў да такога варыянту. Напрыклад, гісторыя беларускай крыўскай кнігі, мегатаміна, талмуд проста, ці расійска-крыўскі, беларускі слоўнік. Калі ён гэта паспяваў пісаць, я, шчыра кажучы, не ведаю, але чалавек замяняў сабой цэлы навуковы інстытут у адной асобе. Вялікі наш рэспект. Ну, а пасля чалавек, які яшчэ верыў у адраджэнне краю пры ягоным жыцці, прыкінуў, абсалютна шчыра прыкінуў, што трэба ехаць у БСР і там будаваць Беларусь-Крывію. Тыпу, гэта такі-сякі шанец, трэба яго выкарыстоўваць. Ну і паехаў. Па факце, гаспадар Вацлаў узяў квіток да расстрэльнай ямы з перасадкай у Менску. На жаль, стрыжака, які бег за ім па ковенскім пероне з крыкам «Остановись», яшчэ не было. Не было ні байсолу, каб пасля чалавека выцягваць з гэтага БССР. Наогул, гэта тэма на асобны выпуск. Чаму да халерышчы топавых беларусаў, палітыкаў, навукоўцаў вярнуліся ў 1920-х? Бо ў выніку усіх гэтых разумных і светлых людзей пазабівалі. У БССР, зразумела, ніякая Крывія і крыўская ідэя не пракатвалі, бо няма жадання разбірацца. Усё гэта непанятнае, варожае. Нават калі за гэтым непанятным не стаяць палкі і дывізіі, гатовыя ўварвацца ў краіну саветаў тут і зараз. Як казаў адзін з савецкіх чыноўнікаў, які абрынуўся на паэму Міхася Зарэцкага «Крывічы», Кривичи – это имя вызывает ненависть среди трудового населения Беларуси. Кривичи – это символ национал-фашизма. Ну, зразумела, я думаю, что вы здогадываетесь, что того Міхася Зарэцкага расстреляли у ночь, якую мы теперь называем ночью расстрелянных поэтов. Зразумела, за что. Здаецца, все скончылася, але ж не. Крывія ці крыўя, як і шмат што ў нашай гісторыі, на жаль ці на шчасце, працягвае жыць у эміграцыі. Ну, нібы ёсць на захадзе нейкі такі дэпазіт у швейцарскім ці нейкім іншым банку, куды пры кожным піздзіцы, які рэгулярна, на жаль, паўтараецца, можна скласці і схаваць БЧБ-сцяг, беларускую мову, герб, пару кніжак,
і яно дачакаецца лепшых часоў. Так было і з крывіцкай тэмай. У 90-е яно ўсё вярнулася. Быў такі цэнтр этнакасмалогіі Крыўя, які займаўся пра гісторыі, традыцыі, этнікай. Там нават тусіў Алексей Дзерман, сённяшні прапагандыст. Да моманту, калі не з'ехаў з глузду і не пайшоў, у сцэнарыі напісана драчыць, я хацеў замяніць, але па факце так і ёсць, на серп, молат і Еўразію з Пуцінам. У мастурбацыі няма нічога кепскага, але вось у тым, каб любіць Еўразію з Пуцінам, ёсць нешта незразумелае. Але не Дзерман прыдумаў гэты канцэпт, таму ён ідзе лесам, а Крыве жыве сабе спакойна далей. Карацей, па факце, Крыве ці Крыўя – гэта не проста альтэрнатыўны назоў, але схаваны глыбінны брэнд. Без палітычнай праграмы і членскіх партыйных білетаў, але са сваёй эстэтыкай, прыцягальнасцю, магнетызмам. Тыпу вось такая фішачка, якая ў нас ёсць, і мы ўсё пра яе ведаем, ну, адпаведна і пра сябе. Яно нікуды не знікне. Зараз ёсць і спартовыя клубы, і дружыны рэканструктараў ужо ў эміграцыі, якія юзаюць гэты назоў. І яно цалкам норм, бо палякі, напрыклад, не перайменоўваюць дзяржаву Польшча, але ведаюць, што ёсць альтэрнатыўны гістарычны назоў Лехія. І ён фігуруе да херышча дзе. Не толькі ў гістарычных кніжках, але ў тых самых назвах спартовых клубаў, бо гэта цалкам нармалёва. Ёсць і Лехія, ёсць і Лех у Познані, калі не памыляюся. Ну і выкрасціць Крывію з нас бадай немагчыма, бо яно ўсё ў рэках, пагорках, туманных нізінах, пра якія пісаў Янка Купала. Пакуль па Беларусі ездзяць трактары, там, пад зямлёй, пад курганамі спіць гэта містычная Крывія і чакае свайго часу. Нагадваю, мы канал Загляне сонца. Давайте чакаць лепшых часоў і беларусець разам.